Наша мова, як пісня Дуброви, як химічний гристий ручай, як матуліна тихає слова, і кашота, і болі, Что ни кажи, а жыццё уже само по себе. Есть радость, великое счастье, бесценный дар. Есть важные две частины, з яких складається життя – чоловік і природа. Бо ніколи не страціць для нас цікавості чоловік, бо проявлення його розуму безмежне, бо дороги його не визначені, бо форма його життя і його відносини до других людей безконце різностайні, кончатково не виявлені і ніколи не можуть стати кончатковими. А природа, колькі великого задовольнення дає і на нам, бо природа – найцікавіша книга, яка розгорнута перед очами кожного з нас. Читати цю книгу, уметь отгадать ей многолучные знаки, хіба ж это не ее счастье? Одно тільки шкода, що наше життя несузмірно малое для того, щоб начитатися цієї книги. Для мяне асабіста гэта моя краіна, у якой я нарадзіўся, хадзіў у дзіцячы сад, школу. Для мяне Беларусь – гэта прыгожыя гарады і вёскі, родная мова, беларускі народ. Для мяне Беларусь – гэта шэраг прыгожых мест для прыемнага адпачынку. Траецкае прадмесце, Мірскі, Нясвіжскі замкі, музей. А для мяне Беларусь – гэта моя родная хата, сям'я, мае сябры. Беларусь – гэта залатыя палі збыжыны з сінімі вочкамі васількоў. Беларусь – гэта зубры ў Белавежскай пушчы. Гэта бабры, мядзведзі ў Бярэзінскім запаведніку. Гэта ласі і дзікі ў Наліпоцкай пушчы. Гэта векавыя дубы, ліпы, клёны, вербы, сасновыя бары, бярозавыя гаі, духмяныя лугі. Гэта амаль 11 тысяч азёр, чыстых, як усмешка дзіцяці. Куды б не паехаў, тебе паўсюль сустракаюць непаўторныя чароўныя краявіды. Высока ў небе выры кружыць, ляціць за сінім небакрай. Ніколі не забывай, дружа, сваю зямлю, свой родны край.